Вельмі часта можна пачуць фразу «за моладдзю будучыня». А так ці яно на самой справе. Наша здымачная група пабывала на адкрытым дыялогу прадстаўнікоў маладзёжнага парламенту і раённай улады. Проекту открытых дыялогаў, ініцыяванаму Беларускім рэспубліканскім саюзам моладзі, у гэтым годзе спаўняецца ўжо цэлых 6 гадоў. Штогод на ім сустракаюцца прадстаўнікі мясцовай улады, культурныя і спартыўныя дзеячы, а таксама актыўная и мэтанакіраваная моладзь. Сегодняшнее мероприятие – это открытый диалог «Беларусь вчера, сегодня, завтра». Мы собираем здесь молодежный парламент наш районный, который был избран в марте 2020 года, и хотим еще раз с ребятами поговорить о том, какой они видят Беларусь завтра. Задать пытанні, выступіць з прапановамі па паляпшэнні горада і района, такія магчымасці былі ва ўсіх удзельнікаў сустрэчы. Проведение открытых диалогов, безусловно, очень важно для нашего города, нашего района, для того, чтобы молодые люди могли активно высказывать свою гражданскую позицию, делиться мнением, спрашивать мнение для взаимодействия между людьми со всех районов. Так удзельніку сустрэчы ў першую чаргу хвалявалі пытанні добраўпарадкавання горада і раёна. Моладзю былі адзначаны праблемы дарог па вуліцы Паркавай, шмат смецця ў зоне адпачынку каля Іскры, неўладкаванне некаторых дзіцячых пляцовак. Што асабліва важна, акрамя крытычных заўваг прадстаўнікамі маладзёжнага парламента была вылучана прапанова прыняць актыўны ўдзел у навядзенні парадку. Акрамя таго, удзельнікі адкрытага дыялогу прадуктыўна абмеркавалі пытанні развіцця гарадской инфраструктуры. Большое количество времени я вынашивала такую мысль о том, что у нас в городе нет места, где можно прийти попить кофе или там съесть мороженое просто с детьми или просто молодежи. Нет такого места, где можно посидеть и отдохнуть именно душой, морально. И мой вопрос был в том, чтобы мне подсказали место. Мы с Александром Викторовичем поговорили и договорились о том, что он попробует подыскать, он мне поможет и, в принципе, поддержит в открытии такого места. Ці прывядуць размовы да дзеянняў, пакажа час. Але адно мы ведаем дакладна. Пакуль ёсць такая неабыякавая і гатовая палепшыць жыццё да лепшага моладзь, за ёй будучыня.